вы себе не кажетесь фриком каким-то? І мяне клічуць Максим Богданович. Не размаўляць по-беларуску нейкае такое богохульство ці что. В общем, я понял, он как настоящий белорус приспособился. Он поехал в Гарвард и там приспособился, потому что там приспособился означает стать белорусом. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарады. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашука. Наш сённяшні госць Максим Богданович. Да-да. Той самы Максим Богданович, які скончыў беларускамоўную мінскую гімназію нумар 4 і адразу паступіў у Гарвард. Добрый день, Максим. Дзень добры. Максим, відаць, чалавек, які вот зараз адразу пасля гімназіі, колькі там 16 ці 17 гадоў і адразу ў Гарвард амерыканскі, глядзіць на нас вот таких ужо людзей даволі сталага ўзросту, вопытных, скажем так, і думае, я-то у мяне ўся будучыня наперадзе, я ўжо фактычна тут здзейсніў сваю такую нейкую там мару, а вы старыя пні, неудачнікі. Ну, навошта так? Я так не лічу, па-першае. Па-другое, я хацеў сказаць дзякуй за тое, што вы мяне сюды ўвогуле запрасілі, таму што ведаю, што тут было вельмі шмат крутых людзей, таму мне вельмі прыемна быць аднім з іх стаецца. Ну, глядзі, ты ўжо фактычна вот, можа быць, нават круцейшы за тых крутых людзей, таму што вот ёсць амерыканская мара, ёсць вот, можа быць, беларуская мара, і ты здзейсніў такую вот беларускую амерыканскую мару адразу пасля гімназіі, ну, як казалі ў нашыя гады, пасля школы адразу раз і ў Амерыку. І фактычна вот всё. Вось, ну, па-першае, я не лічу сябе круцейшым за іх, а па-другое, дзякуй, што вы гэта ўзгадалі, я дакладна хацеў гэта абмеркаваць, таму што, я думаю, вось, беларуская нацыянальная ідэя, мяне запрасілі гэта абмеркаваць. Што было б цікава вашым слухачам пачуць, вось, майго нейкага там унікальнага вопыту. І здаецца, мне было вельмі цікава абмеркаваць амерыканскую ідэю, як яна стасуецца да беларускай ідэі, і як это все можна ужыць, гэты вопыт для того, каб развіць, намацаваць, як вы самі кажаце, беларускую нацыянальную ідэю. Але вось у мяне ёсць некалькі дысклеймераў, які я просто хацеў хутка сказаць перад тым, як мы пачнем, просто пра тое, як я буду размаўляць, таму што я большую частку часу размаўляю па-англійску, там часу па-руску, і ввогуле таму у меня будзе такі суржык, такая трасянка, беларуска, руская, англійская, і час ад часу, калі нешта незразумелае, вашым слухачам ці вам, калі ласка, скажыце, таму што, па-першае, акцэнт, англамоўныя словы, я нешта буду забывацца, на некаторыя пытанні, я пра іх разважаю па-руску, напрыклад, таму я буду адказваць на іх па-руску. Я ввогуле супраць такого пурызму беларускамоўнага, таму што ён робіць гэта больш складаным вывучаць беларускую мову і ей атрымліваць ад яе асалоды, таму што кожны раз, калі вы памыляецеся, там хтось на вас так глядзіць, вывучы на пачатку, потым будзеш тут размаўляць, знайшоўся. Па прынцыпе, няма нічога больш прыемнага, чым шчыра паспачуваць няўдачы таварыша. Так. І па-другое, я вось буду спасылацца на некаторыя, там, не ведаю, даследаванні, артыкулы і так далей. Таму, можа, пасля я пакіну нейкі такі спіс з таго, на што я спасылаўся, і каб людзі маглі паглядзець, таму што вось я вельмі люблю, калі я магу пабачыць там нейкія даследаванні, ці што, каб было нейкае абгрунтаванне таго, што я кажу. Вот адразу бачана Гарвард, вот сур'ёзны чалавек. Тым не менш, вот перш чым злы паліцэйскі пачне цябе троліць, я б хацеў спытацца, а па вялікаму рахунку, вот зараз у Гарвардзе, а навошта ўвогуле табе на сённяшні дзень беларуская мова? У Гарвардзе ўжыванне ў асноўным англійская мова. Тут ты прыязджаеш, асяродак пераважна, выйдзеш на вуліцу, дзе ты там беларускую мову сустрэнеш, в асноўным расійская мова. На што табе ўвогуле тая беларуская мова? Вот ты зараз тут папрасіў прабачэнне загадзя, калі зробіш памылку, а што ўвогуле заганяцца? Вот мае значэнне для цябе? Так, вялікае значэнне мае. Па-першае, тут ёсць некалькі аргументаў, тут ёсць агульны аргумент, як для кожнага чалавека, яго культура, я думаю, што вы ўжо ўсё гэта чулі, ёсць нейкі там унікальныя да мяне аргументы. І па-першае, я ўжо ўжыў гэта слова, унікальнасць, беларуская мова, яна,
з'яўляецца такой вельмі унікальнай мовай. На гарвардскім кампусе ніхто, акрамя мяне, здаецца, па-беларуску не размаўляе. Можа, знойдзецца нехта ў там дэпартаменце славянскіх моваў, але мне здаецца, што можа і не. Таму, так, калі такая асабістая для мяне прычына, ўся гэтая унікальнасць, я і вельмі, яна мне вельмі падабаецца, і я хачу яе захаваць. Мне здаецца, сама прычына, што мяне назвалі, мяне клічуць Максім Богданович, не размаўляць па-беларуску нейкае такое пагахульства ці што. Мне здаецца так, ужо нейкі маральны абавязак ад нараджэння. Но мне гэта спадабаецца, таму я раблю толькі тое, з большага, што мне падабаецца. І размаўляць па-беларуску мне дае асалоду. Асабліва размаўляць па-беларуску з такімі людзьмі, як вы, на такія цікавыя тэмы. Таму чаму бы не размаўляць, а? По-моему, это не очень типичное белорусское поведение. Вот когда вы приезжаете... То есть я учился в МГУ. О, круто. Не очень. Вот. И там были белорусы, и вот граждане Беларуси, вот, и никто из них не пользовался белорусским языком, и даже когда я их просил что-нибудь такое вот сказать по-белорусски, они начинали дико стесняться, говорить, что типа, в общем, как бы не хочу. То есть вот такого ситуации, о которой вы говорите, вы являетесь единственным носителем белорусского языка в англоязычном, в вашем окружении. Вот, и это, наоборот, вас вдохновляет говорить на этом языке. Вот белорусы, которых я знал в Москве, вот, они в этой ситуации вели себя совершенно радикально по-другому. Они вообще делали вид, что я вот не про это. И даже когда их спрашивали, ты из Беларуси, они, в общем, сильно оскорблялись по этому поводу, потому что им казалось, что, в общем, вот... В общем, их как-то вот унизили тем самым, что сказали, что вы из Беларуси. И вот в этой связи вопрос. Вот вы себе не кажетесь фриком каким-то? Нет. Вот, то есть, на общем белорусском фоне. То есть, ваше поведение, оно, наверное, нормально было бы для какого-нибудь там финна, норвежца, вот человека, носителя, в самом деле, таких вот малых языков, на котором мало народу говорит. Вот там это нормально. А вот здесь, в Беларуси, так не делают. Делают обычно наоборот. В этом смысле вы фрик. В смысле, что вот с точки зрения вот такой людей, которые ходят по белорусским улицам, вот здесь, в Минске, да, вы чудак. Так, я могу патлумачыць. Па-першае, першае тлумачэнне, чаму я фрык, і па-другое тлумачэнне, чаму я не фрык. Так, чаму я фрык? Таму што, па-першае, размаўляю па-беларуску, там не так шмат людзей, там, я не ведаю, якая статыстыка, але дакладна мала. І па-другое, здаецца, што не так шмат, не ведаю, навучаюцца ў амерыканскіх універсітэтах беларусаў у цэлым, а ў Гарвардзе дакладна 2. Таму вось гэта ўжо робіць мяне фрыкам, таму што статыстычна гэта просто такая аберацыя. І па-другое, чаму я не фрык? Таму што мне здаецца, што я такі ж беларус, як усе, з той нагоды, што вялікую, разумееце, вось ваш behavior, ваши паводзіны, яны тлумачацца двумя так прычынамі, вашымі ўнутранымі прычынамі і знешнімі. Дык вось і тыя знешныя абставіны, у якіх я ў Гарвардзе, яны мяне заахвочваюць быць унікальным. Разумееце, можа, у МГУ так не было. Але у Гарвардзе людзям цікава. Калі яны хочуць пачуць нешта ад расейца, там, прадстаўніка рускай культуры, яны пойдуць і паразмаўляюць з ім там, о вялікім тэатры, о Петербурге, Петры Першым і гэтак далей. А беларусаў няма. Таму кожны раз, калі хтосьці, па-перше, людзі ведаюць, дзе знаходіцца Беларусь. Па-другое, яны ведаюць, якая ёсць сталіца. Па-трэцяе, некаторыя ведаюць, які там палітычны рэжым. Таму я вельмі здзіўляюся, ніколі не чакаю, каб людзі ведалі, але кожны раз я такі, так, Лукашенко, так? Я такі, вау. І, разумееце, потым мы там паговорым пра палітыку нашу, амерыканскую, гэтак далей. Але ж, асноўная ідэя. Гарвард мае такі, вось я пра гэта таксама хацеў паразмаўляць, а такое выдатнае слово incentives па-англійску. Стымулы ці матывацыя па-руску. І па-беларуску тое самае. Што яны заахвочваюць мяне быць унікальным, і гэту унікальнасць паказваць усім. Разумееце? І вось гэтае пытанне стымулаў і матывацыі, мне здаецца, з'яўляецца такім адной з галоўных прычынаў, чаму вось тая ж Амерыка, яна квітнее, мне здаецца, і сістэма адукацыі, такі універсітэты, як Гарвард, Прынстон і так далей, заўсёды там з 20 топавых універсітэтаў света 16 будуць амерыканскія. Мне здаецца, вось гэтыя прычыны я магу патлумачыць болей, калі вам цікава об этом паразмаўляць, и является основной. То есть, что я услышал, что
вы оказались в среде, в которой Так. подталкивает вас к тому, что вы подчеркивали свою национальную Так. идентичность. Это раз. И если она уникальная, то подчеркивать ее трижды или даже четырежды. Так. Это очень Людям цікаво. Ну, чому б не почати? Да, вы так интереснее. То есть, если вы приехали в Москву, не дай бог, Так, то там конформізм. вам было бы стыдно. Так, гарвардський, розумієте, на кожній фотографії, коли там люди некоторых там конфесій, хтось у хіджабі буде, хтось білий, хтось чорний, хтось зелений, яны тільки ад гэтага кайфуюць. Это тое, што яны хочуць, каб мы адзін з адным мяняліся вопытам. Я жыў у адной самай кватэры з чалавекам, ну, чыі бацькі зарабляюць, ну, больш за $1 мільён у год дакладна. Разумееце? То бок я побачыў, што такое быць там топ 1%. Яны побачылі, што такое ісці, паходзіць з усходнееўрапейскай краіны. І, ну, з усім, што да гэтага далучаецца, там, усім кантэкстам. І вось гэта і ёсць асноўная мэта маёй адукацыі. Там не тым, што я прыходжу на лекцыю, там нейкі выдатны прафесар, там штогодны нобелеўскі лаўрэат, ходзіць і нешта мне там распавядае пра фізіку і гэтак далей. Не, ну, гэта так важна. Але гэта, мне здаецца, не самае галоўнае. Самае галоўнае гэта тое, што калі я стасуюся з кімсьці, з кім заўгодна, у мяне заўсёды пашыраецца мой кругагляд. В общем, я понял, он как настоящий белорус приспособился. То есть, если бы он переехал в Москву, он приспособился и стал бы русским, он поехал в Гарвард, и там приспособился, потому что там приспособился означает стать белорусом. Ну, гэта добрая беларуская рыса, про якую мы говорили. Мне вот тут у гэтай ситуации, у гэтай вот вашей... Я зрабіў такія высновы, якія мне таксама, в принципе, падабаюцца, магчыма. Калі беларус едзе у Гарвард там, ці ў Оксфорд, ці яшчэ ў які-небудзь там замежны універсітэт паступае, яго там падштурхоўваюць, заахвочваюць, і ён тады пачынае сам паказваць, праяўляць сваю беларускасць, нейкую там капацца і шукаць сваю там самаідэнтычнасць і гэтак далей. А калі едзе ў Маскву, то наадварот гэта ўсё спрабуе вынішчыць сябе, нават тое, што там засталося невынішчанае. Адсюль выснова. Трэба ставіць высокую сцяну на ўсходняй мяжы і арыентавацца на... Ну, дух, вы робіце тое самае, разумееце? Тое самае, што гэта і маскоўцы зараз. Ну, я лічу... Ну, то бок, гэта просто з іншага боку. Не, мяжу, яны тое самае. Яны паставілі мяжу з усходу і сказалі, не, хто не падабаецца, хто не паходзіць на нас, вось і тая сістэмы інсэнтывс, матывацыі і так далей, што вось вашыя сябры не паводзяць сябе як рускі. Я чыста меў на ўвазе не рэальную сцену, а меў на ўвазе тое, што адтуль з усходняга боку расійска ідзе пагроза для нашай беларускасці і да вот той магчымасці, што вот нават калі мы там нейкі падштурхнем беларуса, там, імкнемся падштурхнуць да таго, каб яны праяўлялі сваю беларускасць, развівалі яе, то адтуль ідуць такія флюіды, якія забіваюць гэта памкненне. Можно скажу нешта? Вывод должен быть такой. Значит, родители, копите деньги на Гарвард. Там не трэба копіць. Можно одну рэч сказаць. Бесплатно, абсолютно. Хорошо. Если вы хотите, чтобы ваш ребенок после получения диплома о высшем образовании стал белорусскомовным и сведомым, с магаром и бла-бла-бла, то только Гарвард, только Оксфорд, не ниже Оксфорда. Все остальное, как бы, ну, это будет означать, ну, что, в общем, ребенок будет как-то не очень... Какие дивные выники. Ну, не, я не згодный. Не, ну, вот живой пример, вот, как бы, его англичане, американцы, заставили быть белорусом, принудили. Вот. И вот сейчас он разговаривает по-белорусски, мы видим руку... Я не думаю, что меня руку Вашингтона, понимаешь? Так, докладно. Дядя Сэм. ЦРУ. Меня уже зарекрутовали. Вы что? Вы же разумеете? ЦРУ. ФБР, ЦРУ, CIA, что завгодно. Дядя Сэм научит белоруса родину любить. Ну, я тебе скажу, что тут усе, з іншага боку, атрымліваецца, усе працуюць на беларусаў, на беларускасць беларуса. Вот у нас был бизнесмен, русский человек по паходжанні Ігор Скарынін, які сказаў, што пасля 2014 года Путін яго прымусіў стаць беларусам. Можно вось распавесці пра тое, што вы раней сказалі, а потым у нас так это ушло наконт сцяны і сказаць, што тут ідуць флюіды і так далей, так? Мне здаецца, што ўсім з большасці ўсё роўна. То бок, вось гэтая
фреймворк, я не ведаю, як вы аб чымсьці разважаеце, у якім мы зараз жывем, дзе беларускасці нешта пагражае заўсёды, яна непрадуктыўная, на мой погляд. То бок гэта такая заўсёды такая абарона ад кагосьці. Мне здаецца, што збольшага, усім усё роўна, ніхто каму не мешае, ніякі там башні, крамля, ці яшчэ штосьці. Яны, там няма ніякага спецыяльнага аддзелу, які бы сказаў, так, нам трэба задушыць беларускасць. Мне здаецца, што можа ёсць нейкі там агульны план ці штосьці такое, але ж дакладна не ў тых памерах, не ў тых не з тымі канатацыямі, пра які мы звычайна размаўляем у гэтым там беларускамоўным, змагарскім, свядомым камьюніці і гэтак далей. Таму как на самом деле есть, с вашей точки зрения? Дарэчы, цікава, я браў у Гарвардзе курс у гэтым семестры пра расійскую палітыку 90-х гадоў, там transition politics, типу, ад камунізму да капіталізму. І я зрабіў шмат вынікаў, але там, калі ты, які дакладна тычацца Беларусі, вось гэта адзін з іх. Не столькі людзей аб гэтым усім клапоціцца. Таму я лічу, што ніхто не мешае развівацца, але калі вы ваше ўсё развіццё, тым збазавана, вы грунтуецеся на тым, што вас заўсёды нехта атакуе, ці ёсць нейкая пагроза, то гэта складаней. Это просто не... Хорошо, как было бы... То есть Россия не угрожает, и все... так слабо. Да, тогда... Не так моцно, як об этом... А вот о чем было бы правильно говорить белорусам в отношении белорусского языка, который в самом деле понемногу вроде как уходит? Какая повестка, с вашей точки зрения, была бы адженда нормальной? Адженда з боку дзяржавы, з боку людзей? Не, мы сейчас говорим про мы про мысленне, мотивацию? Про белорусов, про самих. Вот есть белорусы. Они говорят... Добра, я больше так патлумачу, што можна ў дадзенай сітуацыі зрабіць. Мы маем там сітуацыю. Нават беларускамоўныя беларусы прыходзяць у краму і саромеецца прадавачцы там сказаць нешта па-беларуску. Зміцер Дашкевіч кажа, я ехаў у маршрутцы раней і кіроўцу казаў, нават я, беларускамоўны Зміцер Дашкевіч, казаў там, остановите на следующей остановке. І зараз, кажа, я гэта прыгадываю і ненавижу сябе за тую слабасць. А шмат хто і кажа, што я вельмі люблю, мне падабаецца беларуская мова, але я саромеюся гаварыць, таму што буду рабіць памылкі. Так, вы самі вінаваты, вось гэта ўсё камьюніці, я зараз, у меня ёсць невялічкі праект, я адчуў, вось у мяне быў такі момант, калі я не кажу, што я заўсёды размаўляю ідэальна, я ўжо за гэта ўсё выбачаўся, таму таруйце яшчэ раз. Дык вось, у меня было гэта адчуванне, што вось гэтае камьюніці, яно хоча быць такім ізаляваным. І там ёсць такое пачуццё, у мяне з'явілася, быццам бы няма жадання, каб больш людзей вывучалі беларускую мову, таму што гэта неяк такую унікальнасць надае тым людзям, якія зараз размаўляюць. Яны не хочуць, каб гэта ўсё пашыралася. Мы унікальны, у нас монополія на гэта. Мы свядомыя, мы аб гэтым усім лічым і гэтак далей, а вось уся астатняя частка грамадства, яна ўсё роўна, яны там абывацелі і гэтак далей. Мне здаецца, пра гэта і казаў, пра гэты астракізм, вось. Вось гэта, мне здаецца, не ёсць. То есть прычына не ў тым, што нема беларускамоўнай адукацыі ў шырокім сэнсе гэтага слова, а прычына ў тым, што нейкае беларускамоўнае лоббі не прапускае беларускую мову ў масу. У адзіночным ліку, разумееце? Мне вельмі не хапае артыкляў у славянскіх мовах, таму што калі у вас ёсць the and a, вы можаце патлумачыць, ці гэта адна з прычынаў, ці гэта the reason, the прычына. І такім чынам зараз вы пабудавалі свой сказ, што гэта the прычына, разумееце? Прабачце, божа, які жах. Такім чынам. Дакладна ж гэта не так, там шмат фактараў, але я кажу пра тыя, які мне здаецца больш унікальным. Калі мы размаўлялі пра адсутнасць беларускамоўнай адукацыі, пра тое, што пра маргіналізаванасць, пра адсутнасць падтрымкі з боку дзяржавы. Вы ж разумееце, што гэта ўжо тое, што тут 1000 разоў казалі, і я хачу быць зноў жа унікальным. Так, мне хочацца, каб людзям было цікава пачуць нейкую думку. Можа, я не падтрымліваю у тым сэнсе, што калі мне спытаюць, якая галоўная прычына, не скажу, што гэта галоўная прычына, але гэта адна з іх, і гэта адна з тых прычынаў, пра якія не так шмат размаўляюць. Трэба, шукаць нейкія праблемы не толькі звонку, але і ў сабе. Мне здаецца, вось гэты астракізм і ёсць адна
з гэтых праблемаў. То есть для вас была бы нормальная ситуация, когда человек, вот, не в зависимости от того, как хорошо он знает белорусский язык, с акцентом, с ошибками, как, Лупцуйте на трасянцы. как угодно говорит. То есть Так. как Наслухаўся Трусова. Кто это? А, так, ведаю, Олег Трусов, так? Да. Так. то есть, чтобы это было как в Америке, да, там имеется в виду, что Разумееце, професор англійської языке- мови може вийти до дошки, зробити помилку там, і йому сказати, ой, ви там перформанс не так написали, ой, пробачте. Він просто там виправить, і все, і нормально. Гэта професор англійської мови, його може там некалькі узнагарод бути, усім все роўна. Ось славянські мови у цілому, яны вельмі неталерантныя да памылак. І ось я нават калі розважаю тым, чаму мяне вучылі ў школе, мяне вучылі правильно пісаць. Столькі год, гэта была граматыка, пунктуацыя і так далей. Да начхаць я хацеў на яе. Разумееце, мне ўсё роўна. Мне было б нашмат лепей, каб людзі выходзілі з нашай школы і маглі напісаць добры тэкст, мяне пераканаць, і каб там была 1000 памылак. Мільён, ўсё роўна. Пакуль я яго разумею, гэта самае галоўнае. Мяне гэтаму не навучылі, прабачце. Я вельмі удзячны сваім настаўнікам, але сама сістэма, гэта таксама такая дигрэсія, там, не ведаю, там, адступленне того, пра што мы размаўляем, але просто хутенька, мне гэта так баліць вельмі, тому што мы вучым не таму, што рэальна трэба. Ваша ідэя камунікацыі, ну, па-першае, данесці думку, але збольшага, я думаю, што пераканаць кагосьці. Тым, што там вы правы ці яшчэ штосьці такое. Пераканаць. Ну, я ось прыходжу на там першы курс у Гарвардзе, нават улетку было. Да я яшчэ туды паехаць не паспеў. І мне дасылаюць хатнія заданні, каб мы пабачылі, які у вас ўзровень пісьма, наколькі добра вы пішаце. Мне там эсэ трэба напісаць пра сэнс жыцця. Вось сур'ёзна. І там у вас есть 3 вось крыніцы, профессора, і там ніфіга мне не зразумела. Калі я просто чытаю, па-перше, па-англійску, гэта акадэмічная англійская мова. Я яе ў жыцці бачыў там 4 разы, і то на экзамене. Так вось. І тут вось мне скажуць, 5 сторонок, там 2000 слов, так, прыкладна так, напишите эсэ. Вось інтэгруйце і зрабіце свой унікальны аргумент з гэтых 3 крыніцаў. Я 3 дні, які мне далі на гэта эсэ, я кожную сваю хвіліну я думаў аб гэтым, потому что для мяне гэта был стресс, разумееце? Я помню, сидзеў у парку Уго Чавеса, божа. Дык вось, і вось там з нататнікам нешта пісаў, потому что для мяне гэта была абсолютно унікальная сітуацыя. Мяне гэтаму не навучылі. Мяне вучылі там ставіць коски правильно, там 15 розных кейсаў для дзе трэба, дзе працяжнікі не трэба, дзякуй. Так, я вельмі удзячны. Можа, гэта мне неяк памагло, але ж не там, дзе трэба. Вось чаму я досі не размаўляю по-беларуску. Таму што я баюсь. Тому що я досі ще злячний, що на мене почнуть критикувати ваші глядачі. Рідна українська мова? Да гэтай тэмы. Ты сказаў, паўтарыў фактычна словы зараз ганаровага старшыні таварыства беларускай мовы Олега Трусова, які сказаў, не трэба саромецца, не ведаеш ты дакладна беларускую мову, ніхто яе дакладна не ведае, лупі на трасянцы. Так, але асноўная рыса характару беларуса, а што людзі скажуць? А вот як-то, а мне ж соромно, а я ж а можа не так вот што. Вот як гэтага пазбавіцца, каб не зважаць на коскі, не зважаць на тое, там, які канчатак ты паставіў, а зважаць на тое, які сэнс ты ў свой сказ і слову ўклаў. Так, вось. Вот як гэтага дасягнуць? Добра, можна... Наступна скажу. Мы сюды, па-першае, прыйшлі, наколькі мне сказалі, размаўляць па беларускую нацыянальную ідэю, і зараз мы размаўляем пра менталітэт. Дакладна яго частку нейкую, таму гэта ўжо неяк можна звязаць. І я хацеў спачатку сказаць пра эту амерыканскую ідэю, беларускую мару і далей. Таму я вось гэта неяк паспрабую злучыць у адзін ланцужок. Так вось, пра гэта просто, гэта ёсць, это не змяняецца зверху дакладна. Так, можа, нейкі там ёсць сістэма грамадскіх зменаў мыслення і так далей, але гэта не цікава. Што для мяне галоўнае, это фокусавацца на тых рэчах, які сапраўды мы можам змяніць. Ментальнасць мы не зменім. Таму пакуль беларусы будуць лічыць, а што людзі скажуць? Пакуль гэта мае нейкае значэнне для іх. Але ж, вось, калі мы зараз размаўляем пра нацыянальную ідэю, калі наша нацыянальная ідэя будзе там, мне ёсць, напрыклад, прапанова адна. Я просто думаў, што б я прапанаваў, і там я пачытаў пра рускую нацыянальную ідэю, столькі, тут рабіў нейкія нататкі, і у мяне ўзнікла ідэя. Так вось, я падумаў, калі б у нашай нацыянальнай ідэі на гэта было ўсё роўна,
то людзі перасталі б думаць, а што яны скажуць. Напрыклад, амерыканцы. Вось я пра гэта і хацеў сказаць. Ім усё роўна. Разумееце? Чалавек можа голы выйсці на вуліцу, араць Трамп, там нешта, і ўсім пляваць. Вось абсалютна. І гэта нармальна. Мне таксама ўсё роўна стала. Я спачатку хадзіў так, мне вось 2 экспаты беларускія, яны з'ехалі даўным-даўно. Такі прыклад прывялі. Вось нехта ідзе на вуліцу, вось у іх такое было ўражанне, 1980 год ці штосьці такое. Хтосьці выкінуў там смецце, там, не ведаю, паперку ад марозіва ці штосьці. Яны такія, а хто ім дазволіў гэта выкінуць? Вось такое беларускае мысленне, хто ім дазволіў? І мне так падабаўся гэты прыклад, таму што ў нас ідзе, а хто ім дазволіў там, а хто мне забараніў, а? Мне ніхто не забараняе, хачу выкідваю. І гэта дрэнны прыклад, таму што іх там у самым фэшанэбельным раёне Нью-Йорку будзе там у Сога ці яшчэ здесь столькі вось смецці паўсюль. Гэта дрэнна. Але ж само мысленне гэта тут галоўнае. Так. То есть сама нацыянальная ідэя Амерыкі «раблю, што хачу»? Вось, раблю, што хачу, пакуль я не перашкаджаю іншым людзям. Так. One man's freedom ends where another one starts. То бок, штосьці такое, моя свабода заканчваецца там, дзе пачынаецца свабода іншага. І вось гэта такі амерыканскі прынцып, амерыканская ідэя, але ж, разумееце, яна з'явілася, гэта, там функцыянальная прычына, мне здаецца так. Спачатку там, якая была асноўная думка? Калі вось ты ж пілігрымы, ўсе гэтак далей з'язджалі з старога сусвету, яны разважалі аб тым, каб ім не перашкаджалі весці свой бізнес, там, прапагандаваць сваю рэлігію, ці так займацца ёй самастойна, расціць дзяцей, каб, без усялякага страху ад дзяржавы, разумееце? І вось яны ад гэтага туды паехалі. І з вось гэтай ідэі, з пачатковай такой нацыянальнай амерыканскай ідэі, і з'явіліся ўсе гэтыя атрыбуты, што ім усё роўна, што робіць іншы. То бок, у метро, можа, там зойдуць там 4 чорныя хлопцы і будуць танчыць на гэтых, як пол-дэнс, на гэтых штуковінах, на трымалках і дзяржацелі. Фіг ведае. Дык вось. І ўсім, там хтось, я буду сидзець вось так вось. І мне будзе ўсё роўна. Абсалютна. Такім чынам ты прапаноўваеш вось гэтую амерыканскую ідэю перанесці на беларускую рэчаіснасць? Вось, дакладна... Беларускі менталітэт? Можна было б. Я не в чым падобным разважаў, таму што, напрыклад, такая ідэя, там, не ведаю, нешта канкрэтнае, таму што тут зараз размаўляем пра там жыве квітнеючая Беларусі, яшчэ штосьці такое. Яно гучыць выдатна, але ж я не разумею, што гэта значыць. Вось у Амерыкі, мне здаецца, адна з такіх атрыбутаў гэтай ідэі, краіна, дзе робіць грошы. Ведаеце, гэты pie grows, пірог растёт, і вось кожны можа рабіць грошы, не зарабляць, потому что зарабляць это там нейкая канатацыя ад кагосьці забраць, а рабіць з паветра ці штосьці такое. Мне здаецца, Беларусь можа мець такі ж дэвіз, але ж грошы тут таксама, грошы гэта проксі. Разумееце, просто можна зрабіць, робім шчасце, але як вы яго вымераеце, так? Яго складана вымераць, а грошы, ВНП расце, расце ўжо добра. Таму грошы, так, не думайце, што гэта такі меркантыльны, гэта проста як такая штуковіна, якую вельмі добра памерыць. І такім чынам, калі б гэта была такая нацыянальная ідэя, то, мне здаецца, усе гэтыя праблемы, пра якія зараз мы размаўляем, вы можете і атакаваць, і я вельмі рады буду абараняцца неяк, таму што я толькі вось недавно в этом падумаў, мне было выдатна знайсці нейкія праблемы, і не зусім не баюся, калі вы зараз мяне так раскатаеце і скажаце, гэта ўсё лайно. Так, мяне есть, гэта будзе нават выдатна. Дык вось, я падумаў, што у Амерыцы, вось калі мы ўсю гэту амерыканскую мару зменшым да зарабляць грошы, рабіць грошы, то ўсе іх эканамічныя інстытуты, адсутнасць сістэмы стымулаў матывацый, яна адсюль паходзіць. Ім трэба дэмакратычныя інстытуты, там, калі вы можете пачытаць, Асімогл, Робінсон, кніжка называецца Why Nations Fail, выдатны падручнік, там сутнасць на першых 30 старонках, далей ідуць прыклады, таму можете прачытаць толькі першыя 30 старонак. Асноўная ідэя, краіны квітнеюць, калі ў іх ёсць, нават перакладаць трэба, інстытуты,
як это сказаць, якія запрашаюць большую частку насельніцтва ці прадстаўляюць вялікую частку насельніцтва. Не extortion, то бок яны не вымагаюць для нейкай маленькай часткі насельніцтва, а наадварот empower большую частку. І такім чынам вось гэта іх асноўны аргумент, і яны потым тлумачаць там для кожнай краіны. І тое самае ў Амерыкі, разумееце, каб кожны мог рабіць грошы, яны павінны мець вось гэтую сістэму elections, выбары і гэтак далей. Але ж мне здаецца, гэта такі даволі добры прыклад, які можна было б да якойсь ступені эмуляваць, і самае галоўнае, ён вельмі канкрэтны. Там няма нічога, ніякіх такіх квітнеючых і гэтак далей. Смотрите, мы начали с того, что, в общем, я и Лукашук, мы пришли к выводу о том, что вы чудак. Так, Вы фрик, и вы, в общем, не сильно похожи на белоруса, хотя вы разговариваете по-белорусски. Но это как бы и делает вас очень... Может, я американец у белорусской шкуры? Что? Просто смотрите, вы, когда говорили про Америку придумали, создали как раз фрики. Так, и пилигримы, которые уезжали из Англии, она им сильно не нравилась. Да, и они не изменяли свою Англию. Да, они не пытались изменить, у них ничего не получилось, они просто сбежали. Да, и, в общем, США – это место, куда сбегают фрики. Да, и вы сбежали к фрикам, вы нашли там своих. Там есть фрики в хиджабах, есть фрики из Африки, есть фрики из Китая. Фрики – дранное слово. Хорошо, чудаки. Да, допустим. Чудаки из Франции, чудаки со всего мира. Вот чудаки со всего мира приехали, придумали свои чудацкие правила игры, да, и вот как-то чудят, да, там по-своему. Как вы говорите, там голые ходят по улице, где хотят, бросают обертки от мороженого. Вот. Они сбежали, те общества, от которых они сбежали, эти общества остались. Так. Вот. И вот здесь сейчас это все выглядит так, что, в общем, как бы вот вы здесь, вы здесь чужой, вы здесь странный, на вас смотрят как на диковину. Я такое ще не отчувал, разумеете? Ось вы мне зараз кажете, я такой, так, серьезно? Если честно, мне в прошлом году про вас рассказывали, и это было примерно, вот, знаете, там к нам в город приехала бородатая женщина, будет выступать танцующий розовый слон, и белорус, который говорит на белорусском языке, поступил в Гарвард. Это примерно вот одинаково. Вот в цирк Шапито, там есть какие-то странные люди. Дякую, что поширили мой кругагляд. Дагэтуль я об этом не ведал. Может, існував у этом... Нет, мне это рассказывают с такими вот большими глазами. Белорус на белорусском языке в Гарварде. То есть, это как бы, то есть, знаете, с таким же детским... Вот, как бы, я видел в этом самом... Не знаю, медведь ездил по кругу в цирке. Так, я зрозумел. И вот вы медведи-велосипедисты, да, там вы, как бы, у вас есть целая страна, США. Да, и вам там хорошо, вам там приятно жить, это ваши правила. Да, они вот как бы вам в сердце отзываются. Вот, но здесь живут другие люди. Они отсюда уезжать не хотят. Им здесь не нравится. Хотят? Им здесь нравится. Они опытанка в БДУИР была 80%, там 1000 человек. Очень хорошо. Хочет съехать, тому не хотят такое. Кто уехал? Не, так, разумеете, яны ж не могут на 4-м курсе съехать. У них зараз будут скиллы, яны зробят некие гроши в опыт белорусских компаниях и сделают. Вот когда из Беларуси уедет 1,2 миллиона, тогда я с вами мы будем Молдовой, потом уже об этом разважать будет. Не, они не едут, им здесь хорошо. Да, и вот когда вы пытаетесь перенести вот вашу чудацкую, классную страну, мне нравится Америка, ваши чудацкие правила на жизнь тех, которые отсюда не уехали, которым все здесь нормально, да, в общем, вот не очень, может быть, удобно, но тем не менее утульно по-своему, вот это не очень работает. То есть хотелось бы, чтобы белорусы вдруг стали как американцы. Они никогда не станут американцами, белорусы останутся белорусами. Да, вот они такие. Да, и почему вы уехали в Гарвард, а не остались здесь? Вось, па-першае, беларусы ніколі не стануць амерыканцамі. А як амерыканцамі становяцца? Гэта пытанне. Вось мне здаецца, што тое аб гэтым, як вы об этом разважаеце, яно не прадугледжвае, што вы не можаце змяніць нейк так кардынальна свае погляды, ці ўвогуле нічога тут змяніцца так кардынальна не можа, ці ўвогуле змяніцца не можа. Нет, что-то может измениться, но это не значит, что все белорусы превратятся в вас. Я не кажу, каб все люди... Еще раз. Вот, если мы сейчас... Я был в прошлом году я был на обсуждении, которое устраивал фонд имени Бориса Немцова здесь, в Беларуси. Белорусы молодые, чуть старше вас, там, годом 4, 20-летние, обсуждали, что такое Беларусь. Вот как Рагора Ступени, это хлопцы? Не. Вот там какие-то, я их не знаю, молодежь какая-то. Вот. И они когда обсуждали, и там как бы обсуждение было такое. Значит, ведущий Франок Вечерко спрашивает, давайте сейчас вот поговорим
по-белорусски все. Давайте вот мы с вас начнем. Там, давайте вот Олег. Давайте начнем с Олега. Олег такой берет микрофон. А чего сразу я? Давайте вот Алена. Алена такая берет. А чего сразу я? Вот давайте вот там Степан какой-нибудь. Ну, зрозумело. Вот 4 человека, они потратили минуты 2-3 на то, чтобы вот определиться, кто из них будет говорить, потому что они говорить боятся. Потом они начали говорить, и это было видно, что они пытаются имитировать такой вот как-то так говорить, чтобы вроде как что-то ты сказал, но ничего не сказал. Да, ну как бы какая-то муть, туман какой-то. И ну вот так. 4 тумана. Я зрозумел. Вот. На их фоне, да, я вижу вас. Вы вообще не местный. Я вообще не понимаю, откуда вы. Да, вот как бы... Это, то, что вы говорите по-белорусски, еще и говорите там типа вот как бы с ошибками все равно, это как бы... Кто вообще мужчина? Да, мужчина? То есть, вот. И в этом смысле, как бы, я думаю, вы не очень, как бы, вот это, как бы, вы можете... Разумеете, есть меньшесть, то бок я не лишь... Давайте, как бы, все-таки вопрос какой-то задам. Да, я просто не знаю, что отказывать. Да. Чувствуете ли вы себя чудаком, и видите ли вы дистанцию между собой и остальными белорусами? Не отчуваю. Я не соромеюся ў краме размаўляць по-беларуску. Вот когда вы... Можа, гэта ёсць дистанция. Отсутствие стыда в магазине, когда вы говорите по-беларуску, вам не кажется ненормальным? Не здаецца. Не, мне не здаецца гэта ненармальным. Увогуле, я не люблю гэтай... Можа, таму я і фрык. Я не люблю гэтай канцэпты нармальнасці, ненармальнасці, але што я могу сказаць... Насколько это нормально? Я не адчуваю... Разумееце, у меня такое школа, такі же, як я, здаецца. І мне, калі я з імі стасуюся, у мне робіцца адчуванне, што гэта ёсць та актыўная меншасць, якая потым пойдзе, і потым будзе нешта змяняць. Разумееце? Я просто хацеў сказаць эту цытату аб Ютубе. Мне, калі думаю аб тым, як я уяўляю краіну там праз некалькі год, то я хачу, каб не ведаў, каб тут у раз быў офіс Макінзі ў Мінску, каб гарвардскія студэнты сюды на стажыроўку ездзілі, каб Goldman Sachs у Бярэсці быў, каб Морган Стэнлі быў у Барановичах, разумееце? Я разважаю у такіх вось тэрмінах. І калі я размаўляю в этом з тымі людзьмі, якія мяне не разумеюць, у меня робіцца адчуванне, усе такія, Таму фрыкам я не размаўляю. Не, с теми людьми, которые вас разумеют. Так. А надо поговорить с теми, которые вас не разумеют, причем не разумеют агрессивно. Сёння у таксі. У меня выдатныя, мне такая ідэя ёсць, мне выдатныя размовы з таксістамі атрымоўваюцца. Вось просто самы лепшы размовы ў маім жыцці. Там быў хлопчык з Лібоцкай пушчы, і вельмі шмат каго цікава. Я нават думаў зрабіць такі не ведаю, там, арт-аб'ект, там, запісаць гэтыя размовы на дыктафоны такія касетныя, взять белый холст і на іх паставіць, і это будзе такі Беларусь, разумееце? Вам толькі надо клікнуць на чалавека, і он пачне распавядаць сваю гісторыю. Таму што беларусы, яны... Вось я гэта вельмі люблю. Гэта мне самая любимая рыса, улюбленная рыса беларусаў, гэта тое, якія яны адкрыты, трэба толькі спытаць. Але ж, вернемся да блізасці к народу. Я распавядаў пра гэту ідэю, якая ў мяне была, нават сёння, пакуль я сюды ехаў, і я бачу воду, людзі разумеюць, аб чым я, і можа яны згаджаюцца, таму што гэта проста цывільна згаджацца, але ж з таго, што яны кажуць пра тыя праблемы, якія ў іх ёсць, мне здаецца, тое, што я прапановую, гэта дакладна тое, што павінна гэтай праблемы рашаць. Таму што, напрыклад, той же таксіст, з якім я сёння размаўляю, ён кажа, я там працаваў на тым адным заводзе, і там мне гэта кіраўніцтва вельмі перашкаджала. Яна перашкаджала зарабляць грошы, разумееце? Там былі такія правілы, што гэты там 99% гэта дзяржава мае, таму гэты менеджер атрымоўвае фіксаваную зарплату, іму ўсё роўна, калі ён зробіць больш грошай у гэтым годзе, то ў наступным годзе ему падымуць вось эту стаўку планавання. Разумееце, гэта тыя ж праблемы, якія былі ў Савецкім Саюзе. То бок мы, каб дыягнаставаць нейкія праблемы беларускай эканомікі, не трэба быць там 7 пядзей во лбу, разумееце? І калі б у нас была такая нацыянальная ідэя, там, рабіць грошы, то гэтая праблема, яна б рашалася па вызначэнні, па апределенню. Таму што у нас, калі у нас мэта рабіць грошы, хтосьці перашкаджае ім рабіць грошы, то бок, гэта супярэчанне з тым, якую мэту мы паставілі. Мы яго звольнім і скажам, атрымоўваеце адсотак ад таго, колькі вы зарабілі, і ўсё, у чалавека ёсць матывацыя нешта змяняць. То бок, я не адчуваю сабе такім далёкім ад народа, у тым сэнсе, што тое, што я кажу, рэзануе з людзьмі. Хорошо, тогда смотрите. Але моя маці кажа, у нас кожная гутарка сканчваецца, цытата.
как же далек ты от народа. Вот. Ну, хорошо. Я сейчас выступаю в роли вашей мамы, только с бородой. Да, дякую. О. Вот, тогда смотрите, правильно я вас понял. Вы не чувствуете себя чудаком, вы не чувствуете себя далеким от народа, оторванным от него. Может, не полностью или крыху. От толщи. Да, вы считаете, что вы первая ласточка. Не первая. Грубо говоря, вот как бы один из первых. Так. Как бы, а дальше вот как бы это, знаете, когда лавина пойдет, вот первая ком прокатился, а потом ломанет лавина. Комусь треба грызти гэты кактус. Да, то есть, в общем, вы первый ком, а дальше будет лавина белорусов, которые, в общем, затопят собой Гарвард, Оксфорд. Дарэчы, у гэтым годзе вось я 7 год не было ніякіх беларусаў. Я паступіў, на наступны год яшчэ адзін хлопча патрапіў. Таму, можа, хтосьці ў гэтым. Я дапамагаў тым там некаторым хлопцам і дзяўчатам, якія паступалі, просто там парады даваў, там паглядзеў іх эсэ і так далей. Мне здаецца, яны просто выдатнейшыя. Гэта тыя людзі, якіх у меня такая мара, калі я прыязджаю дадому, мне хацелася б вакол сабе аб'ядноўваць тых людзей, тыпу, ведаеце, там, не ведаю, кружок у Санкт-Петербургу, там, пачатку 20-го стагоддзя, там, нейкія будучыя літаратары, ці ўжо літаратары, там, не ведаю, палітыкі і так далей, просто прыходзяць, тому што Макс прыехаў, і вось, яны, там, людзі з розных колаў, там, такая вялікая парій на всех. І вось я думаю, гэта рэальна адбываецца, то бок я бачу вакол сабе людзей, у якіх ёсць патэнцыял, якія могуць, ім трэба толькі не перашкаджаць. Да можаце нават перашкаджаць, і гэта толькі матывуе. Таму мне здаецца, што гэта не, можа, ад большай частцы народа нейкі, можа, і далёкі, але дакладна ёсць людзі, можа, не лавіна, і дакладна былі раней, якія могуць нешта змяніць. То есть сообщество чудаков. Сообщество чудаков. Возьмем за пакуль што такую працоўную вот гэтую нацыянальную ідэю ад Максіма Богдановича. Боже, жах. Максим Богданович прапанаваў рабіць грошы. Да, рабіць грошы. І адпаведнасці, вот зараз мы там прыйшлі з дапамогай гэтай нацыянальнай ідэі да таго, што сапраўды мы маем магчымасць рабіць грошы. Гэта за сабой пацягнула развіццё эканомікі, свабоду бізнеса, стварыліся дэмакратычныя інстытуты, з'явіліся нарэшце ў Беларусі свабодныя, празрыстыя і сумленныя выбары. Так, гэта ўсё там можна падсумаваць. Верхавенства права і свабода частнай собственнасці. Асімоглу Робінсон. Выдатная кніжка. Все выдатна. Гэта нас радуе і ашчасліўлівае. А што гэта прынясе для вот таго, што мы хочам вот для беларусаў як нацыі, для беларускасці, для усведамлення сябе беларусам і самаідэнтыфікацыі? Я прыклад Галандыі магу прывесці. Ты ж галандцы, яны нацыянальная ідэя у іх калісьці была, будьце як Галандыя, усім. Таму што іх было выдатнае грамадства. Разумееце, ты ж амерыканцы, калі отцы аснователь, калі яны будавалі сваю краіну, у іх прыкладам была Галандыя, таму што там все, здавалася, было выдатна. Там была выдатная талерантнасць, там былі погляды серыі, там, я па-руску гэту лекцыю слухаў. Дарэчы, таксама парэкамендую. Замас, што заўгодна, просто загугліце, я ось такі разумны, таму што я слухаю, што яны кажуць. Дык вось, здаецца, што разумны. В той же Голландии была логика, типу, там просто для прикладу, любые взгляды про Христа, кроме отрицающих его, принимаются. Ось это просто такі прыклад талерантнасці. І тыя же отцы-основатели амерыканскія, яны і будавалі краіну на гэтых же прынцыпах. Разумееце? Той самы Беларусі, калі б у нас все гэта было, верхавенства права, там, свабода частнай собственнасці, то у нас у беларусаў была прычына ганарыцца гэта. Мы гісторыя поспеху, разумееце? Будьце як беларусы. Мы бы не канцэнтраваліся на там унікальнай там культуры, мовы і гэтак далей. У нас былі б такія канкрэтныя прычыны, каб ганарыцца, не якія даходзяць не толькі да той часткі насельніцтва, якая ходзіць у Купалаўскі, але ж для ўсіх, таму што ўсе адчувалі б гэтыя эканамічныя бенефіты. Таму я да таго, што у такім выпадку гэта вот мы такія паспяховыя сталі, мы такія вот беларускія, Амерыка ў Беларусі, у нас ёсць свая ўжо, і гэта раз, давай-ка я зараз, раз у нас так усё, зараз я і вярнуся да матчынай мовы, пачну гаварыць па-беларуску. Спачатку халадзільнік, а потым мова. То бок, у тым же сэнсе, як піраміду масла, уявіце, зараз большая частка насельніцтва Беларусі там телепаецца, яна заклапочана там ніжэйшымі ступенькамі гэтай піраміды. Але ж разважаць пра мову, культуру, там, што там наверсе,
самарэалізацыю і гэтак далей, ну немагчыма. Ну так магчыма да якосці ступені, але складана. Пакуль вось гэтыя асноўныя узроўні не запоўнены. Канешне, там ёсць прынцып маргінальнасці і тое, што так, я не буду туды ўваходзіць, але ж асноўная думка. Спачатку мы забяспечваем эканамічнае развіццё, эканамічна-дэмакратычнае развіццё, а потым клапоцімся, ну, ці цягам гэтага клапоцімся пра культуру, навуку, пра культуру, мовы і гэтак далей. Таму што это сапраўды тое, што зацікавіць большасць людзей. Таму што, прабачце, але нават з тымі таксістамі я размаўляю з некаторымі па-беларуску, з некаторымі па-руску. Але па большай частцы не бачу водгука вялікага на беларускую мову. Няма такога, ну, не рэзануе. Людзям, прабачце, па большасці ўсё роўна. Такім чынам, але ж ім не ўсё роўна, што ў іх у халадзільніку. І вось гэта і можа быць нечым, што можа аб'яднаць большую частку народа. Мне так кажется, что белорусский народ, он объединен Лукашенкой. Я вот как бы, помнится, вы рассказываете про... Я не про чарку и шкварку. Я про так. Нет, почему? Ну, это же тоже как раз про холодильник. Чарка и шкварка. Что есть в холодильнике? Чарка и шкварка. Я помню, как ты ехал в поезде из Москвы в Минск, давно уже было, там сидела бабушка. Вот, и бабушка как-то вот сказала, что, вы знаете, вот Лукашенко у нас, мы когда его избрали, он такой молоденький был, вот, худенький, а сейчас он настоящий президент, заматерел. Вот, чтобы он еще лет 20 вот был. То есть в этом смысле, вот вы говорите, что белорусы начнут гордиться и вот будут говорить, будь как белорус, так белорусы и сейчас могут так говорить, будьте как Беларусь. У белорусов нет войны. Да, вот для белорусов важно. Нет войны, Лукашенко обеспечил, нет войны. На улицах чисто. На улицах чисто. Да. Гэта был запад некалькі год таму. Я тое пакаленне, якому гэтага недастаткова. Для мяне гэта па змаўчанні, разумееце? І нічога дрэннага, ну, ёсць, конечно, мы зараз гэтым і разбіраемся з последствиямі той патрэбы, якая была ў 90-х на... Там не было вайны, эканамічнай стабільнасці і так далей. То бок я якраз такі гэта вывучаў на тым курсе ў Гарвардзе. Але ж гэта была, ну, абавязковая такая стадыя развіцця грамадства. А зараз, ну так, здзівілася такое пакаленне, як я, і людзей, можа, як вы таксама, мне здаецца, у вас такі ж, ну... Я стары. Так ось. Каму гэта недастаткова, каму трэба болей? І вось гэтыя болей ёсць магчымасць развівацца, магчымасць рабіць грошы, расціць сям'ю. Разумееце, для мяне беларуская мара, вось гэтыя нам хочуць навязаць, як Бабарыка казаў, я яго вельмі паважаю. У інтэрв'ю там ток ці штосьці было, вось гэты $500 гэта нам хочуць навязаць. Я хачу, каб беларуская мара была гэта, не ведаю, домік ля нарачы ці Драздоў, Тэсла, що ти там, може, дзеці ці няма, муж ці жонка, і так, там, і $100,000 у год. Вось гэта была беларуская мара. Мне здаецца, вось гэта тое, на што можа так канкрэтна ісці, а не на $500. Вось гэта была б такая Швейцарія, але за IT. Ну і на заканчэнне. А на радзіму-то вернешся ці ўжо там пасля Гарварда? У якосці. Ну, то бок, разумееце, тут ёсць нейкі такі разлік. Я хачу прынесці нейкую там, карысць сваёй радзіме. Я магу вярнуцца адразу пасля Гарварду, і ну, я не змагу прынесці так шмат карысці, як я магу прынесці, калі я некалькі год папрацую ў амерыканскай кампаніі, набуду вопыт, грошы, знакамітасць, што заўгодна, што вам дапамагае нешта змяняць. Але ж потым, ну, дакладна, гэта цікава, это тое, што мне здаецца... Ну, то бок, я сваю матывацыю, ну, я просто буду вельмі шчырым, у мяне такая, я не ведаю, тщеславен, як это па-беларуску сказаць. Ну, можа, не ў тым сэнсе, што я хачу ўплываць на людзей, хачу мець там імпакт па-англійску. Такім чынам, мне гэта просто кайфова, разумееце? Мне кайфова камусьці дапамагаць. Там, тым же дзяўчатам, хлопчыкам, якія паступаюць зараз у Гарвард, ну, то бок, мне ніхто за гэта не плаціць. Мне просто цікава, яны вельмі разумныя, і я адчуваю сабе такім благадзецелем, мецэнатам час ад часу. І гэта мяне кайфова. Калі я магу гэта неяк так павялічыць да маштабу там краіны, горада ці яшчэ штосьці такое, то гэта было б выдатна. Таму вось, дзесьці так. Ну і падсумоўваем. Що ж такі, як прагучыць коротка у такім, як лозунг нацыянальная ідэя ад Максіма Богдановича? Так, ну гэта складана, таму што я дакладна не фармуляваў, але краіна, дзе табе
не перашкаджаюць. Просто точка. Так ладно, можна паставіць кропку, але калі удакладняць, то гэта было б рабіць грошы, мець сям'ю, развівацца і гэтак далей. Просто краіна, дзе вам не перашкаджаюць. Памяшайце дзяржаву. Нават almost як па Адаму Сміту. Вось дзесьці так. Ну, а калі яшчэ карацей, рабіць грошы. Ё-маё. Даруйце мяне, я не хацеў, але ж гэта не здаецца цікавы пункт гледжання, які можа кагосьці зацікавіць. Ну, а калі ўсё ж такі вот Максім Богданович пасля заканчэння Гарварда застанецца яшчэ працаваць у якой-нибудь буйной амерыканскай кампаніі, ці сваю ствару. Да, ці сваю строіць. І так 5-10 гадоў ён еще там працуе, яшчэ не гатовы вярнуцца ў Беларусь. Так вось, напамін, і толькі ў сэрцы трывожным пачую, за краіну радзімую жах. На кубак узгляну і вярнуся на Беларусь, і разам з усімі, каго ты выцягнеш у Гарвард ды іншыя Оксфорды. Да іншыя Оксфорды, так. Максім Богданович, дзякуй вялікі яшчэ раз. Рабіць грошы, і каб не перашкаджалі нікому. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Ідея X на Єврорадіо.